Зверніце, калі ласка, увагу. Зараз мы знаходзімся на тым месцы, дзе ў 2010 годзе Сергей Коваленко здзейсніў свой гераічны учынак. Падняў старажытны беларускі чырвона-белы сцяг на ёлку. Нягледзячы на тое, што ён гэтым свядомым сваім учынкам паставіў сябе зараз такое становішча, што сядзіць у СІЗО яго пасадзілі. Ужо больш за месяца ён галадае. Ён выказаў сваё стаўленне да дзеючай улады, якая прагнічае беларусаў. З кожным днём беларусы жывуць усё горш і горш. Ужо кожны беларус павінен, як кажуць, жыве ў доўг, павінен $2500, нават немаўля. Нема у нас свабоды слова, свабоды друку. Все сродкі масавай інфармацыі належаць гэтаму рэжыму. І вось Сергей Коваленко выступіў у падтрымку ўсіх беларусаў, падняўшы гэты сцяг, які быў дзяржаўным, пачынаючы з 91 года і да пачатку кіравання Лукашэнкі, калі ягоны паплечнік Іван Цянкоў скінуў гэты сцяг і патапталі, разадралі. Таму усіх запрашаю, хутка будзе суд Сергея Коваленко, і запрашаю прыйсці на суд і падтрымаць народнага героя у яго пакутах, каб як-то уздзейнічаць на гэтую уладу. Жыве Беларусь!